Czytanie Świętego Ewangelia powodle Matwieja. U той час Ісус сказав своїм учням: «Глядіте, не чиніть справедливості вашої перед людьми, каб яны бачили. Інакш не атрымаєте узнагароду ад Айца вашага, які у небесах. Калі даєш милостину, не трубі перед собою, як робять крывадушнікі у сінагогах і на вулицах, каб людзі хвалілі іх. Сапраўды кажу вам, яны атрымліваюць сваю узнагароду. Калі даеш милостину, нехай не ведае твоя левая рука, што робіць правіца твоя, каб милостина твоя была патаемнай. І Отец твой, які бачыць патаемнае, аддасць табе. І калі молішся, не будь як крывадушнікі, бо яны любяць маліцца стоячы ў сінагогах і на рагах вуліц, каб паказацца перад людзьмі. Сапраўды кажу вам, яны атрымліваюць сваю узнагароду. Ты ж, калі молішся, увайдзі ў пакой свой і, зачыніўшы дзверы свае, маліся да Айца твайго, які ў таемнасці. І Отец твой, які бачыць патаемнае, аддасць табе. Калі посціце, не будзьце панурымі, як крывадушнікі, бо яны закрываюць свае твары, каб людзі бачылі, што яны посцяць. Сапраўды кажу вам, яны атрымліваюць сваю узнагароду. А ты, калі посціш, намасці галаву сваю і абмый твар свой, каб паказаць, што посціш не перад людзьмі, але перад Айцом тваім, які ў таемнасці. І Отец твой, які бачыць патаемнае, аддасць табе». Гэта слова Пана. Узлюбленыя, уваходзячы ў Вялікі пост, распачынаючы Вялікі пост, перад намі стаіць запрашэнне Бога, запрашэнне на вяртанне. І калі глянуць на запрашэнне Бога аб навяртанні, просьба аб навяртанні, можна, канешне, задаць пытанне, а чым з'яўляецца навяртанне? Каб зразумець, чым з'яўляецца навяртанне, трэба на пачатак убачыць, што чалавек страціў, ад чаго адышоў, што пакінуў і да чаго Бог запрашае вярнуцца. І менавіта можам, канешне, на пачатак Вялікага посту убачыць прычыну, пасля якой Бог запрашае чалавека да навяртання. Это першародны грэх. І далей лінія граху, якая распаўсюджваецца у жыцці чалавека. Калі Адам і Ева не слухаюць Бога. Это адзін з першых грахоў, калі Адам і Ева не слухаюць Бога. Канешне, можна было б сказаць, што нам да гэтага, але Біблія паказвае, што чалавек, які не слухае Бога, трапляе ў пэўную пастку. І мы, як людзі, якія жывём таксама сярод людзей, людзі, якія удзельнічаем у жыцці, можам сказаць, Адама і Евы, першых нашых прабацькоў, таксама дасведчваем дотыку граху. Але што здарылася праз грэх першародны? Менавіта Адам і Ева прыходзілі на сустрэчу з Богам, былі добрыя адносіны, размаўлялі, прабывалі. Калі чыніць грэх, Адам і Ева хаваюцца. Вось што чыніць грэх. Чалавек хаваецца ад Бога. Бог на сустрэчу прыходзіць, але чалавек хаваецца, таму што адчувае, што разарвалася гармонія з Богам, які добры. І калі паглядзець на Святое Пісанне, можам убачыць, што грэх не затрымаўся толькі на адным здарэнні, але ідзе распаўсюджванне граху. Можна ўзгадаць Каіна і Авеля, дзе Авель справядлівы працуе і узносіць Богу ахвяру, і Бог ягоную ахвяру прымае, а Каін, які учынкі якога кепскія, складаючы ахвяру, бачыць, што яго ахвяра Богу непрыемная, і забіваюць Каін свайго брата Авеля. І цікава, што Бог, які прыходзіць на сустрэчу Каіну, гаворыць, дзе твой брат? Ён гаворыць, я не сторож свайго брата.
и Бог открывае яму патаемнае. Твой брат забіты, кроў твайго брата з зямлі кліча да мяне. Ведаеце, выдаецца, што грэх учынены ў патаемны спосаб. Ніхто яго не павінен убачыць, але не Бог. Паглядзіце, што ў сённяшнім Евангеліі аж 4 разы чытаем пра слова «патаемны». Для Бога нема нічога патаемнага. Бог бачыць патаемнае. І тое, што ўчынена ў таемнасці, закрытае перад вачыма людскімі, ніколі не бывае закрытым перад Богом. І таму ў працэсе навяртання апостол Мацвей у сённяшнім Евангеліі вельмі моцна зазначае. Навяртанне – гэта вернасць Богу заўсёды і ўсюды. Нават тады, калі ніхто з людзей не бачыць майго ўчынку, і ён поўнасцю патаемны, гэта не значыць, што Бог яго не бачыць. І навяртанне – гэта чысціня ўнутранага характару, калі ў маім мышленні нема прагнення ламаць Божы загад, калі ў маім мышленні ёсць прагнення захаваць вернасць Богу. І нават тады, калі праяўляецца людская слабасць і штосьці ў маім жыцці здараецца насуперак Божым прыказанням, я прыходжу на споведь, дзе гэтае патаемнае, калі адышоў ад Бога, я хачу спосаб патаемны аддаць Богу, для якога і так усё вядомае. І Бог, які бачыць, з якой пакорай і прагненнем прыходжу да яго, заўсёды дае ласку прабачэння. Ведаеце, калісьці у Оршы, калі працаваў у першых гадах сваёй святарства, памятаю, прыхадзіў у касцёл такі чалавек, даволі бедны, ён змагаўся з алкаголем, і часам дапамагалі яму харчаваннем, але ён працаваў, утрымліваў сябе, і так выдавалася, што жыў на паграніччы сваіх магчымасцяў, але змагаўся за жыццё. І калісьці чытаю у газеце артыкул, дзе быў сацыяльны апрос, пытанне, у чым твая надзея, што для цябе з'яўляецца важным. І між іншым гляджу, ёсць фотаздымак гэтага католіка, который змагаецца з гэтай праблемай, і ён гаворыць корэспандэнту так: «Я католік, я веру ў Езуса Хрыста, я веру ў жыццё вечнае. У гэтым свеце жыць складана, але я змагаюся быць яму верны і веру, што Бог адорыць мяне жыццём вечным». Я вельмі здзівіўся, калі гэты просты чалавек, які змагаецца з алкаголем, у такі просты спосаб публічна вызнаў сваю веру і надзею. Я памятаю, тады падышоў да яго ў касцёле, пажаў руку і говорю: «Ведаеце, нават не спадзяваўся, што вы так проста, але так глыбока можаце выказаць сваю веру». І воблік гэтага чалавека адразу ў маіх вачах вельмі змяніўся, таму што аказалася, што ў гэтага чалавека ёсць вялікая надзея і сіла, якую дае Хрыстус. І ён перад рэпарцёрам адкрыта сказаў, і рэпарцёр гэта напісаў. Ведаеце, часам у нашай веры бывае так, што мы баімся прызнацца да Езуса Хрыста, баімся часам вызнаць іншаму, што гэта моя надзея як хрысціяніна, я ў гэта веру, і нам не дадае сілы. Часам дзесьці лепш было б пазбегнуць гэтага адказу, а веру захаваць ціхонечка для сябе, і часам бывае так, што эта вера далёка яшчэ не зрэлая. Часам бывае так, што баімся сваіх слабасцяў, баімся, што скажуць іншыя. Але гэты чалавек для мяне быў прыкладам, што змагаючыся з вялікай слабасцю, змог адкрыта, проста назваць: «Я католік, я веру ў Бога, веру ў жыццё вечнае, веру ў Езуса Хрыста і веру, што ў будучым свеце будзе намнога лепш». Гэта глыбокая вера, якую паказаў у сваім жыцці гэты просты чалавек. Навяртанне – гэта дар Бога, калі чалавек прыходзіць з пакорай да яго. У нядзелю была ўрачыстасць у Смалевічах у гадзіне 11. Я таксама ўдзельнічаў у святой імшы, быў біскуп Казімір Велікаселец. Такая невялікая парафія, невялікі касцёл, скромная ўсё выдаецца, але адначасова ззяючыя твары людзей і такое блізкае пачуццё, што Бог ёсць сярод нас. І часам у навяртанні вельмі важны момант адкрыцця на Бога, а Бог дзейнічае сам.
Бог, які бачыць патаемнае, бачыць намеры твайго сэрца, заўсёды гатовы даць табе, калі прыходзіш да яго, як створаны чалавек да свайго створцы. Але, канешне, Бог ніколі не згадзіцца з грахом. І самы вялікі грэх чалавецтва – это бязвер'е. Калі я не веру ў Бога, калі я не веру, што Ён існуе, то я сам сябе раблю Богом. Я сам прымаю прынцыпы, як паступаць. Я сам кажу, што добрае, а што кепскае. І это вельмі вялікая пастка. Таму што ў сваіх выбарах вельмі часта чалавек, калі яму карысна, можа нават забіць іншага. Калі яму карысна, можа абмануць, можа абакрасць, можа знішчыць і не бачыць у гэтага віны. Таму што ён сам стварае сабе прыказанні, якія ў яго вобразе з'яўляюцца адпаведнымі. Але калі чалавек пазнае праўду, а праўда тая, што Бог ёсць, то адначасова пазнае і праўду, што Бог, які ёсць, дае прынцыпы жыцця. І мы ведаем гэтыя прыказанні любові, 10 Божых загадаў, і мы ведаем, што кожны, хто трымаецца гэтых прынцыпаў, мае блізкія адносіны з Богам, таго беражэ таксама і Бог. Час Вялікага посту – гэта час такога пакорнага позірку на свой унутраны мір, на тое, што з'яўляецца патаемнае, як гаворыць апостол Мацвей. Паглядзі ў сваё жыццё, якім выглядае твой мір, як выглядае тваё сэрца. Ці няма выпадкова там такой хітрасці, дзе хочацца перахітрыць Бога. Так і так это не атрымаецца. Але з прастатой і пакорай, калі прыходжу да Бога, і Бог, які бачыць гэтую прастату патаемную ў маім сэрцы, гатовы даць вельмі шмат. Няхай гэтыя словы будуць нам запрашэннем увайсці ў Вялікі пост з глыбокай надзеяй, што Бог, які бачыць патаемнае, ніколі не пакіне таго, хто з прастатой, з крухай прыходзіць да гэтага Бога, просячы аб яго падтрымку, аб яго моц, аб яго сілу. Бог заўсёды будзе спадарожнічаць таму, хто ў такі спосаб перажывае дар жыцця. Амен.